Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Таямнічыя сляды. Вітаю, Пакайо. Вітаю! А што ты там робіш? Кагосьці пераследуеш? Цікава, хто пакінуў гэтыя сляды? Даволі маленькія? Здаецца, я ведаю. Сляды таго самага памеру, як і ногі Пакайо. Хто з вас дапаможа Пакайо адгадаць, чые гэта сляды? Покайо! Гэта сляды Покайо! Правильно! Пакайо, ты ідзеш па ўласных слядах. А што там? Глядзі, гэта іншыя сляды. І той, хто іх пакінуў, яўна не носіць абутак. Насамрэч, мне здаецца, што ў яго не ногі, а лапкі. Хто пакінуў сляды? Ведаеш, Пакайо? Можа, ты сам іх пакінуў, Пакайо? Ці хтосьці з вас дапаможа Пакайо адгадаць, чые гэта сляды? Сабачка! Гэта Лула! Адгадалі! Сляды Лулы! Разумееш, часам мы пакідаем па сабе сляды, падобныя да тых, што застаюцца на пляжным пяску. А вось сапраўдная загадка. Хто або што пакінула іх? Як лічыш? Круглы! Так, сляды круглыя. Вялікі! Дакладна. І вялікія нашмат большыя за твае сляды, Пакайо. Вялікія круглыя ногі. Цікава, чые гэта могуць быць сляды? Пакайо, ты ведаеш, хто мог пакінуць такія сляды? Ці хтосьці з вас падкажа Пакайо, хто пакідае вялікія круглыя сляды? Слоня! Малайцы! Гэта сяброўка Пакайо, Слоня. Вітаю, Слоня! Ха-ха! У цябе такія вялікія ногі, Слоня! А там нехта таксама пакідае вельмі цікавыя сляды. Вітаю, Пата! Плаваць сабраўся? А гэта што за сляды? Вялікія! Так, той, хто пакінуў сляды, мае вялікія лапы, нават большыя за слоніны. А яшчэ ягоныя лапы перапончатыя.
А яшчэ гэта дакладна не быў маленькі хлопчык, сабака або слон, так, Пакаё? Тады хто гэта быў? Монстр. О, не, Пакаё, не, наўрад ці тут быў монстр. Пакаё? Пакаё, варта проста азірнуцца. Пакаё, я разумею, што здаецца, нібыта побач монстр, але няма чаго пужацца, праўда? Глядзі, Пата, як дзіўна. Сляды проста за табой. Пакаё, бачыш, хто пакідае гэтыя страшныя сляды? Хто з вас падкажа Пакаё, чые лапы пакідаюць такія сляды? Пата! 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 Іх усе пакінуў Пата. На ім ласты для плавання. Віншую, Пакаё, ты разгадаў загадку вялікага монстра. Малайчына, бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Даніку Яўшыну Ільюшевічам, Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Сяргею Адзянцу, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Надзеі Сяргею Сакольчыкам, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.